Выдатная навіна. У Нямецчыне знайшлі невядомы раней скарб беларускай гісторыі. Псалтыр з Карыны 1522 года выдання. Гэта вау, якая крутая находка, і таксама вельмі класная нагода расказаць вам цікавостку пра Францыска з Карыны. Прыкіньце, амаль стагоддзя беларускага першадрукара называлі зусім не Францыскам, а прабач господі, Георгіем. Вот это поворот! Яшчэ ў 1858 годзе ў зборы дзяржаўных і прыватных актаў датычных гісторыі Літвы быў апублікаваны прывілей Жыгмонта I з імём першадрукара ў наступным выглядзе: Георгіус Францыс з Карына. Георгіус была перакладзена як імя Георгій, але гэта быў адзіны выпадак яго ўжывання з усяго комплексу першых крыніц, у тым ліку і ўласных тэкстаў з Карыны. Новае імя дазволіла ўключыць друкара ў пантэон рускіх герояў. І калі ў 1930 годзе Менск стаў Мінскам, Францыск ператварыўся ў Георгія. Так, у 1940-1950 гады меркаванне пра галоўнае імя Георгій стала пануючым. Так бы мы і жылі з Георгіем з Карынай, але ў 1980-м гісторык Георгій Галенченка вярнуў з Карыне сапраўднае імя. Ён знайшоў дакумент, які паказвае, што насамрэч Георгіус не другое імя друкара, а прыклая памылка, дапушчаная перакладчыкам у копіі дакумента. Замест выдатны Эрджеріус Францыск Карына стаў Георгіесам. Таму вучыце замежныя мовы, глядзіце гэта топ, ставце падабайку гэтаму відэа, і мы хутка вернемся.